Калі ёсць магчымасць правесці час з любоўю да сябе, я ёй карыстаюся. Хаця эгаізм, канешне, гэта грэх. Няма ў ім ні пашаны да людзей, ні пашаны да сябе самога. Але і адваротны бок медаля, нянавісць да сябе, гэта таксама кепска і не па-хрысціянску. Як заўсёды, трэба шукаць залатую сярэдзіну. Гэтым і займемся. Бярыце што-небудзь смачнае, сядайце ўтульна, запрашаю на тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, адчуваю высокую канцэнтрацыю жаночай энергіі. Вы тут, і гэта цудоўна. Прапаную нам на нейкі час перапыніць даследаванне жаноцкасці праз кнігу Хелен Анделін, якую мы разглядалі ў папярэдніх выпусках. Вернемся да яе пазней. Мы ўжо з вамі абмяркоўвалі, што мужа проста неабходна прымаць з усімі яго плюсамі і заганамі, але як можна цалкам прыняць іншага чалавека, калі не прымаеш сябе самую? З гэтым сёння і папрацуем. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Напішыце, калі ласка, у каментары, якія ў вас стасункі з сабой. Я, напрыклад, стаўлю сабе высокую планку. І калі да яе дацягваюся, не хвалю, замест гэтага, наадварот, падымаю яшчэ вышэй. І найчасцей сабой незадаволеная, бо цягнуся і цягнуся да гэтай планкі. Мне падаецца, што да іншых у мяне менш патрабаванняў. Ім я магу дараваць тое, што не дарую сабе, і дазволіць тое, што не дазваляю сабе. Але насамрэч і да іншых я таксама строгая і патрабавальная праз гэтую патрабавальнасць да сябе. Гэта не на карысць стасункам. Любіць сябе пачніце з базавага. Клапаціцеся пра свае патрэбы, добра харчавацца, дастаткова спаць, займацца фізічнай актыўнасцю, сустракацца з сябрамі. У нашых прыдзірак да сябе могуць быць розныя карані, але яшчэ і час, у які мы жывём, патрабуе ад нас вылізанасці, ненатуральнай прыгладжанасці. Адзін толькі Інстаграм чаго каштуе. Мала хто выкладае туды няўдалыя кадры ці распавядае пра свае паразы. Там усе ладныя, усе балююць, лётаюць на мора, п'юць каву ў кавярні, замаўляюць прыгожыя рэчы, правільна харчуюцца, выхоўваюць дзяцей па кніжках. Глядзіш на іх і спрабуеш дацягнуцца, не быць горшым, скокнуць вышэй за галаву. І такім чынам страчваеш сувязь з сабой. Ты перастаеш чуць, што патрэбна менавіта табе. Нядаўна чула ад знаёмай гісторыю, што яе сяброўка выдаліла Інстаграм пасля таго, як зразумела, што зняла студыю, наняла фатографа, заплаціла немалыя грошы толькі дзеля прыгожых фотачак для Інстаграма. Дарагія, Бог стварыў нас унікальнымі. Кожная мае тое, што дадзена толькі ёй, не проста так. У кожнай сваё пакліканне і адпаведны набор якасцяў і характарыстык. І любая іншая не лепшая за цябе. Яна іншая, такая, якой належыць быць ёй. Каб палюбіць сябе, не параўноўвай сябе з іншымі. Ніхто не пражыве твой жыццёвы досвед і не можа зрабіць тое, што наканавана табе. Раўняючыся на іншых, мы часта засмучаемся і апускаем рукі. Гэта разбурае нас і нашыя планы. Параўноўвай сябе толькі з сабой ранейшай. Гэта спрыяе развіццю. Не існуе гэтага недзе там, лепш, чым у нас. Іду я неяк летнім вечарам па Мінску, гляджу на вокны шматпавярховікаў і вунь на той балкон з лямпачкамі. Я часта праходжу міма яго і кожны раз думаю, напэўна, там так рамантычна, так утульна, напэўна, там так класна расслабляцца. А што б, калі гэта быў мой балкон?
Адразу я ўбачыла ў ім іншае. Непамытыя вокны, незаўважаныя з вуліцы, нервы, пакуль выбіралі лямпачкі, якія ўсім спадабаюцца, крыўды, пакуль рукі дайшлі павесіць гэтую гірлянду, бо ўсё не да яе. Яно толькі збоку выглядае ідэальным, калі не ўклаўся і не ведаеш, што стаіць за прыгожай карцінкай. Ці вось класна тым, у каго ладная фігура. Сваёй жа заўжды незадаволеная. Толькі калі глядзіш на старыя фота і падскокваеш ад нечаканасці. Вось тут жа я была ў ідэальнай форме. Але прыгадваеш той час і разумееш, што тады таксама была незадаволеная сабой. Тут бы паменш, тут бы пабольш. А яшчэ класна тым, хто зараз адпачывае за мяжой. Я ж таксама была за мяжой і не раз. Думаеце, гэта быў рай, які перамяніў маё жыццё і вырашыў усе пытанні? Не. Ты вязеш туды сябе, тую самую, якая ты ёсць тут. Ад сябе не збегчы, і табе класна толькі пры адной умове. Калі табе класна з сабой, унутры сябе, дзе б ты ні была, як бы ні выглядаў твой балкон, твая фігура, твой пашпарт, я магу адчуваць сябе, нібыта ў мяне вісяць лямпачкі на балконе, і радавацца, а магу сядзець на рэальным балконе з лямпачкамі і не адчуваць утульнасці. Гэта унутраныя настройкі. Быць жанчынай – дар Божы. Каб палюбіць сябе і павысіць самаацэнку, псіхолагі рэкамендуюць пачынаць з прыняцця свайго характару і свайго цела, прымаць узроставыя змены, любіць сябе са зморшчынкамі, сівымі валасамі, лішнімі кілаграмамі, не злавацца на іх, не гвалтаваць сябе для навязанага нейкім эталону. Любіць сябе значыць чуць свае патрэбы. Заніжаную самаацэнку можа справакаваць страх перад негатыўнымі эмоцыямі. Злосць, роспач, сум, страх трэба навучыцца пражываць, а не забараняць сабе. Усе пачуцці маюць права на жыццё. Яны не так проста дадзеныя чалавеку. Калі пазбягаць іх, чалавек не дае сабе развівацца ў поўнай меры. Ад таго, як мы ставімся да сябе, залежыць і стаўленне іншых да нас. У мяне ёсць яскравае паліто малінавага колеру. Калі я толькі набыла яго, вядома, пачувалася па-асабліваму. Памятаю, першы раз па вуліцы іду і атрымліваю столькі радасных усмешак, кампліментаў. Змрочны зімовы дзень адразу набыў зусім іншыя фарбы. Некаторыя нават спыняліся, гаварылі са мной, адзначалі пазітыў і радасць для вока. А потым я прывыкла да гэтага паліто і насіла яго будзённа. І ведаеце, на вуліцы таксама ніхто не заўважаў яго здольнасць радаваць. Потым я адвесіла малінавае паліто на нейкі час, замяніла яго непрыкметнай чорнай курткай. А калі зноў вярнулася да яго, то зноў атрымала кампліменты і вясёлыя позіркі, таму што я зноў пачувалася ў ім па-асабліваму. Насамрэч, на людзей дзейнічала не паліто, а мае унутраныя настройкі. Каб палюбіць сябе, рабіце тое, што прыносіць вам задавальненне, не зважаючы на стаўленне іншых да гэтага. Падабаецца маляваць, малюйце, нават калі бацькі з дзяцінства не падтрымлівалі гэта захапленне. Апранайцеся так, як вам падабаецца, выбірайце стравы, якія лічыце смачнымі. Важна не тое, што скажуць іншыя, а ці задаволеныя вы. Таксама у імкненні палюбіць сябе добра дапамагае развіццё. Стаўце перад сабой новыя мэты і дасягайце іх. Рабіце сабе выклік, спрабуйце тое, чаго раней не рабілі. Асмельвайцеся, рызыкуйце. Гэта надае упэўненасці і новых сіл. І не забывайцеся хваліць сябе не толькі за вялікія дасягненні, але і за маленькія поспехі і нават проста спробы. Пасля музычнай паўзы паразмаўляем з вамі, як не пераблытаць эгаізм і любоў да сябе. Нараджаецца дзень у праменях
святла, ён прыносіць сабой надзею, і выразнее бачыцца ўперадзе шлях. Хоць нялёгка ісці, але ведаю я, ты трымаеш мяне, я веру, пахіснуцца любоў не дазволіць твая. Бог побачыў гэта, веру, заўсёды са мной ідзе, яму адчыніў я дзверы, у сэрцы маім жыве, на Бога моя надзея, на яго спадзяванні ўсе, не буду адзін нідзе я, за руку мяне вядзе. Ты мой, Господи, крок кожны ведаеш мой, маё сэрца ў тваіх далонях, хай жа б'ецца ў такт, яно з песні не пёс. Усё табе аддаю, радасць, смутак і боль, прагну вечнасці быць з табою, кожны момант жыцця ты са мною, Христос. Бог побачыў гэта, веру, заўсёды са мной ідзе, яму адчыніў я дзверы, у сэрцы маім жыве, на Бога моя надзея, на яго спадзяванні ўсе, не буду адзін нідзе я, за руку мяне вядзе. Со мной ідзе, яму адчыніў я дзверы, у сэрцы маім жыве, на Бога моя надзея, на яго спадзяванні ўсе, не буду адзін нідзе я, за руку мяне вядзе. Бог побачыў гэта, веру, заўсёды са мной ідзе, яму адчыніў я дзверы, у сэрцы маім жыве, на Бога моя надзея, на яго спадзяванні ўсе, не буду адзін нідзе я, за руку мяне вядзе. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Любоў да сябе не мае нічога агульнага з эгаізмам. Эгаіст шукае сваю выгоду ў стасунках. Ён не клапоціцца пра іншых, не ўлічвае іх інтарэсы і меркаванне. Гэта адбываецца якраз ад таго, што чалавеку не хапае любові. Ён гатовы ўрваць яе дзе заўгодна, любымі сродкамі. Такі чалавек мае нізкую самаацэнку і спрабуе кампенсаваць яе за чужы кошт. Хрысціянства ж, наадварот, вучыць клапатліваму стаўленню да бліжняга, любові і ахвярнасці. І гэты шлях палягае менавіта праз любоў да сябе ў першую чаргу. Любі бліжняга свайго, як самога сябе. Калі ты незадаволены сабой, ты і да бліжняга ставішся з прыдзіркамі. Мы схільныя пераносіць свае якасці на іншых і заўважаць у бліжнім менавіта тое, што ёсць у нас саміх. Любім сябе? Заўважаем у іншых добрае. Дакараем сябе? Дакараем у гэтым жа іншых. Біблія кажа: гэтак мужы павінны любіць жонак сваіх, як целы свае. Дык перш чым палюбіць мяне, ён мусіць палюбіць сябе, так бы мовіць, патрэніравацца на сабе, навучыцца клапатліваму стаўленню. Бо ніхто ніколі не меў нянавісці да цела свайго, але жывіць і грэе яго, як і Господ царкву.
Гэта сказана пра мужчыну. Іх сапраўды звычайна няма пытанняў да свайго цела, як бы яно не выглядала. А мы, жанчыны, прыдзіраемся да сваёй знешнасці. Гэта ж таксама стасункі. Мы да цела з любоўю, і яно адказвае здароўем і радасцю. А калі мы ненавідзім сваё адлюстраванне, то і цела не слухаецца, і дыета не дапамагае, і трэніроўкі толькі сілы забіраюць. Абмяжоўваць сябе ў ежы можна ў пакаранне, а можна з любоўю і клопатам. Любоў – ключавы фактар кожнай справы. І калі я раздам усю маёмасць маю і аддам цела маё на спаленне, а любові не маю, няма мне ніякай карысці. Нават працаваць над недахопамі трэба з любоўю, як піша апостал Павал у першым пасланні да карынцянаў, або вы не ведаеце, што цела вашае ёсць бажніца Духа Святога, які ў вас, якога вы маеце ад Бога, і што вы не свае. І целы нават дадзеныя нам у часовую арэнду. Яны не належаць нам на 100%, таму трэба клапаціцца пра іх. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Бог стварыў чалавека на вобраз свой і падабенства сваё. Так, грэх Адама і Евы не дазволіў нам быць ідэальным стварэннем, але не варта забывацца на Божую задуму. Мы мусім імкнуцца да падабенства са сваім творцам і паважаць сябе як яго стварэнне. А цяпер самае важнае. Ісус узышоў на крыж, каб выправіць нашыя памылкі. Божы сын праліў святую кроў, каб змыць ёй твой грэх. Бо вы купленыя дарагою цаною, кажа апостол Павел. Кроў Хрыста ачышчае, абяляе нас ад мярзотаў гэтага свету. І яна павышае нашу асабістую каштоўнасць. Яна робіць цябе ўжо не той, кім ты была. Ніхто не прыходзіць да айца, калі не праз мяне, кажа Ісус. Ён свядома стаў мастом паміж табой і стваральнікам усяго сусвету. Тваім стваральнікам, з якім чалавек згубіў сувязь у Эдеме. Ісус вяртае нам магчымасць прыходзіць да Бога, быць пачутымі і прынятымі, стаць дочкамі цара. Дык і паводзіцца мы мусім адпаведна, як дочкі валадара, несці сваю годнасць, шанаваць сябе і любіць. Гімн любові гучыць у знакамітых радках Евангелля апостала Яна 3:16. «Бо так полюбіў Бог свет, што сына свайго адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае». Уяўляеш, каб ты жыла, каб я жыла ў владарстве Божым, каб нашай фізічнай смерцю не сканчвалася жыццё, а пачыналася яшчэ лепшае, Бог не пашкадаваў самае дарагое. Ён мог ахвяраваць за мяне, напрыклад, козліка, за цябе баранчыка, але Бог аддаў самае любімае, каб паказаць, наколькі важныя мы для яго, наколькі моцна ён любіць нас і як прагне нашага вызвалення. Сына свайго адзінароднага. Калі Бог так моцна любіць мяне, як я магу не любіць сябе? Біблія кажа, што мы не збаўляемся сваімі ўчынкамі. Праведны з веры сваёй жыць будзе. Ён ужо праведны, робіць толькі добрае, але не сказана, што жыць будзе, жыць вечна маецца на ўвазе, з праведнасці. Жыць будзе з веры ў Ісуса Хрыста, як Сына Божага. Яго ахвяра не можа быць марнай. Кроў Хрыста – гэта мерка. Жыццё вечнае побач з Богам, Айцом і Сынам Яго, які сядзіць праваруч, даецца нам проста так, не па заслугах. Бог не палюбіў нас за тое, якія мы асаблівыя, прыгожыя. Бог не зважае на аблічча. Ён гатовы прыняць кожнага. Яго любоў безумоўная. І ты так жа полюбі сябе. Прымі сябе з недахопамі і памылкамі. Ты не павінна заслугоўваць сваю любоў. Ты каштоўная ўжо тым, што ты ёсць. Гэта не азначае, што нашыя ўчынкі не маюць значэння. Любіць сябе – гэта рабіць правільны выбар, шукаць лепшага для сябе і наваколля. Ты будзеш пачувацца гарманічнай і напоўненай асобай і дзейнічаць адпаведна.
Дарагая дзяўчынка, давай разам памолімся. Боже святы, я дзякую, што ты палюбіў мяне яшчэ да нараджэння. Раней, чым я магла даведацца пра цябе. Ты палюбіў мяне такой, як ёсць, прымаючы безумоўна. Навучы мяне таксама прымаць сябе, ставіцца з любоўю і удзячнасцю. Дзякуй, што ты удачарыў мяне, Тата Нябесны. Дапамажы мне сапраўды пачувацца дачкой валадара. Пазбаў мяне ад залішняй унутранай крытыкі і самаедства. Дапамажы перамагчы эгаізм, які ёсць у маім сэрцы. Дапамажы шчыра любіць бліжняга, бачыць у ім лепшае і не асуджаць. Я прашу Цябе, Божа, за ўсіх тых дзяўчынак, якія не атрымалі дастаткова любові ад сваіх бацькоў ці мужоў, якія па нейкай прычыне расчараваліся ў людзях і ўзненавідзелі сябе. Ацалі іх параненыя сэрцы. Дзякуй Табе, Ісусе, за любоў Тваю, за доказ яе на крыжы. Я прымаю Тваю ахвяру, Тваю любоў і напаўняюся ёй. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы вывучаем сваю каштоўнасць, спрабуем паглядзець на сябе вачыма Бога і палюбіць так, як Ён, безумоўна. Господ бачыць не толькі нашы ўчынкі, Ён ведае нашы думкі, чытае нашы самыя патаемныя жаданні сэрца, і не ўсе яны падабаюцца Яму. Але Ён усё адно любіць нас. Зараз хачу прапанаваць вам спосаб, які дапаможа ставіцца да сябе лагодней. Чулі пра дзённік падзяк? А спрабавалі калі-небудзь весці? Давайце паспрабуем разам. Няхай гэта стане вашым рытуалам хаця б на нейкі час. У кожным дні імкніцеся заўважаць тое, за што можна падзякаваць, у тым ліку і сабе. Вось некалькі умоў для нашага чэлленджу. З вас мінімум 4 падзякі за дзень. Першая – Богу, другая – сабе, трэцяя – канкрэтнаму чалавеку і чацвёртая – падзяка за непрыемнасці. Так вы будзеце вучыцца нават у негатыўных падзеях знаходзіць нешта добрае. Як сказана ў пасланні да рымлянаў, тым, якія любяць Бога, пакліканым паводле яго вызначэння, усё дапамагае на дабро. Сабе дзякуйце за смеласць і выбары, якія зрабілі, адзначайце свае дасягненні, нават невялікія. Дзённік абавязкова мусіць мець пісьмовую форму. Вы можете записывать падзякі ў звычайны сшытак, можете набыць адмысловы прыгожы блакнот, можете набіраць падзякі на кампутары ці ў нататках тэлефона. Навуковыя даследаванні паказваюць, што думкі, аформленыя ў словы, дапамагаюць нам лепш іх асэнсаваць і замацаваць у памяці. Эксперымент мусіць быць працяглым, не меншым за 30 дзён. Запісы рабіце рэгулярна. Можна нават раз на тыдзень. Гэта не будзе тады моцна вас напружваць, не захочацца кінуць. Эксперымент прафесара Універсітэта Каліфорніі Соні Любамірскі 2005 года сведчыць, што з 2 груп, адна з якіх пісала падзякі 3 разы на тыдзень, а другая раз на тыдзень, другая мела лепшыя поспехі. Але вось мой асабісты эксперымент сведчыць, чым часцей, тым больш прывыкаеш і дысцыплінуешся. Я пісала падзякі кожны дзень. Выдзяляйце на гэта асобны час, стаўце будзільнік ці напамін. У век сацыяльных сетак і публічных актыўнасцяў можна весці адкрыты дзённік падзяк у інтэрнэце. Яго плюс у тым, што абавязак перад іншымі дысцыплінуе, дапамагае не саскочыць. А мінус у тым, што чытачу даводзіцца тлумачыць шмат кантэксту. І яшчэ адно пытанне, наколькі шчырымі і адкрытымі вы гатовы быць прылюдна. Бо падзяка, як і малітва, патрабуе праўдзівасці, глыбіні і часам агаляе душу. І, магчыма, публічнасць будзе абмяжоўваць вас. Прынамсі, можна паспрабаваць і ў любы момант сысці афлайн. У любым разе, удзячнае сэрца дапамагае жыць і вам, і ўсім навокал. Даследаванні 2 прафесараў Універсітэта Каліфорніі Роберта Эманса і ўжо прыгаданай Соні Любамірскі выявілі, што вядзенне дзённіка падзяк у працяглым перыядзе можа павялічыць наш узровень задаволенасці і дабрабыту,
ад 10 да 25%. Спрактыкаваная ўдзячнасць пераходзіць у звычку. І хочаш, не хочаш, ты запісваешся ў аптымісты. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, я, Тацяна Немчанінава, зычу вам заўважаць радаснае і прыемнае ў кожным дні, за ўсё дзякаваць Богу і быць удзячнай сабе. Цаніць і любіць сябе як дачку Божую. Калі ў вас ёсць гісторыі перамогі эгаізму на карысць сапраўднай любові да сябе, ці ўласныя спосабы, як пракачаць самаацэнку, дзяліцеся імі ў тэлеграм-суполцы «Жанчыны надзеі» і дасылайце на паштовы адрас Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Да сустрэчы праз тыдзень, мае каштоўныя дзяўчынкі. За тобою хочу идти, нести слово твое, як бы тяжко не было мне, наполняться тобой одним и быть побач с тобой кожним днем. За тобою хочу идти, нести слово твое, як бы тяжко не было мне, наполняться тобой одним и быть побач с тобой кожним днем. Ты есть мой щит, мое збавление, мое оцеление. Иисус, только с тобою перемагаю и досягаю. Иисус, в твоей силе хочу ходить, быть приладой твоей, о мой Бог, подниматься далее идти, осветляючи темру тобой, Дух Святый, ты есть мой щит, мое збавление, мое оцеление. Иисус, только с тобою перемагаю и досягаю. Иисус, ты есть мой щит, мое збавление, мое оцеление. Иисус, только с тобою перемагаю и досягаю. Иисус, ты мой щит, Иисус, ты избавление мое. Ты надія моя, кожний подиху життя. З